пачатку гэтага года ў гомельскай вобласці ўведзена ў эксплуатацыю больш за 17 тысяч квадратных метраў жылля. Такім высокім паказчыкам садзейнічала выданне ў ліпені мінулага года двух указаў прэзідэнта Рэсублікі Беларусь, якія датычацца пытанняў індывідуальнага будаўніцтва. Указ Noмар 253 дае магчымасць спрошчаны парадку легалізаваць незаконна ўзведзеныя аднакватэрныя жылыя дамы, дачы, лазні. Аднак скарысталіся часовай будаўнічай амністай, пакуль, на жаль, далёка не ўсе грамадзяне. Возвезённыя, либо рэконструируемыя, важна аднаквартиррныя жылыя да которые построены на участках права, на которые возникли до 1 сентября 22 года, могут быть приняты в эксплуатацию местными исполнительными органами и зарегистрированы в установовном порядке в последующем в БТ. И такие объекты не признаются объектами самовольного строительства. Указ прэзідэнта нумар 202 у сваю чаргу дае магчымасць узводзіць аднакватэрныя жылыя дамы і гаспадарчыя пабудовы без атрымання дазволаў, распрацоўкі праектнай дакументацыі і наступнай прыёмкі ў эксплуатацыю. Для гэтага жжыхарам сельскіх населеных пунктаў дастаткова мець права на зямельны ўчастак.